Да чаго варта рыхтавацца беларусам пасля прызначэння новага прэм'ер-міністра і старшыні Нацбанку? Ці можна чакаць, што зменіцца эканамічны курс, памяняецца эканоміка, і ці варта чакаць, што застанецца рынкавы абменны курс валютаў? Пра гэта мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды» ў жывым эфіры. З вами Алексей Знаткевич. І ў нас на сувязі былы кандыдат у прэзідэнты, эканаміст Ярослав Романчук. Ярослав, добрый вечар, дзякуй вялікі, што знайшлі час пагутарыць. Добрый вечар, дзякуй за запрашэнне. Я нагадаю, што сёння Александр Лукашенко прызначыў цяперашняга былога ўжо прэм'ер-міністра Романа Галоўчынку старшынём Нацбанку, а новым прэм'ер-міністрам стаў Александр Турчин. Пасля гэтых прызначэнняў Александр Лукашенко ў прыватнасці заявіў наступнае. Давайте послухаем яго. Мы же пообещали, что молодых подготовим, мы молодежь приведем к власти. Им надо будет взять страну и вести дальше. Ну, а мы уже с внуками будем наблюдать, как вы будете дальше работать. Ну, не волнуйтесь, не сегодня, когда вы скажете, мы в сторону уйдем, а вам карты в руки. Но действительно пришло к управлению страной главным блоком новое поколение. Абсолютно новое. Это люди, которым чуть за 40-50, это то поколение, которое сегодня должно, получив опыт, научившись кое-чему у старшего поколения, двигать нашу страну вперед. Ярослав, як бы вы ацанілі вось гэтыя заявы, ці сапраўды, на вашу думку, прыйшло да ўлады на ключавыя пазіцыі новае пакаленне? Молодое поколение не значит, что новое поколение. Просто, як кажуть, новая метла, яна заточена под старое. Лукашенко ніколі не дасць улады людям, якія бы мелі іншы светапогляд. Таму спадар Турчин, я яго прыватна знаю, гэта такі хлопец з Навагрудка, ён такі беларус, ён ніколі не там лез уперад бацькі ў пекла, ён абсалютна выйграў конкурс за тое, каб быць найбольш лаяльным, найбольш пакорным слугой, узначальваць камерцыйны дэпартамент адміністрацыі прэзідэнта, таму што пазіцыя прэм'ер-міністра ў Беларусі гэта не ўрад, гэта не пра эканамічную палітыку, это пра выкананне нейкіх там загадаў, праграм, якія таксама проста з'яўляюцца прыярытэтнымі для Александра Лукашенка. Таму гэта прызначэнне такое, ведаеце, што Турчин, што там будь-якая іншая асоба была бы, гэта не мае значення. А вось прызначэнне Галоўчынка, чалавека, які мае такі сумневны досвід з працы з Расіяй на пазіцыю галавы Нацыянальнага банка, гэта для мяне як сурагат Пракаповіча. Памятаеце, як Пракаповіча прызначылі, калі ён таксама быў будаўляным, ніякога уяўлення не знаў пра грошы, пра грашовую палітыку, і ён там добра, што ў Нацыянальным банку яго так абставілі з усіх старон, бакоў, і ён там шкоды нарабіў, але толькі праз 10 гадоў. Галоўчынка можа быць той асобай, якая не бачыць розніцы паміж расійскім рублём і беларускім рублём, паміж расійскай банкаўскай фінансавай сістэмай і беларускай. У гэтым яго небяспека. І калі вось Галоўчынка з такім падыходам, а ён, безумоўна, будзе не здолее весці размовы з Набіулінай так, як гэта рабіў Калаур, гэта можа быць небяспека. І толькі тут не ведаю, хто будзе яго балансаваць, альбо Турчин, альбо сам Лукашенко. Але гэта, безумоўна, стрэл у плечы нашай манетарнай палітыкі і таму органу, які быў найбольш тэхнакратычна падрыхтаваным для працы, для таго, каб была макраэканамічная стабільнасць. Мы яшчэ пагутарым менавіта пра прызначэнне Романа Галоўчынкі, які раней не быў ніколі фінансістам на пасаду старшыні правлення Нацбанку Беларусі, і пра Калаура, які сышоў з гэтай пасады. Але я найперш хацеў бы задаць яшчэ одно пытанне пра Турчынова. Гаспадар Турчынаў, ён апошнім часам узначальваў... Турчин, прабачце. Турчин. Гаспадар Турчин, вядома ж, узначальваў апошнім часам Менскі аблвыканкам, да таго быў першым намеснікам прэм'ер-міністра. І вось сёння на новым паседжанні, прадстаўляючы сябе, ён прыватнасці сказаў наступнае. Давайте послухаем яго. Те цели и задачи, они для правительства не меняются. Самое главное – рост, и не просто рост, а сбалансированный экономический рост. Я уже об этом сегодня говорил. Достижение
одних показателей должно быть не в ущерб другим. И вот найти эту правильный механизм, когда все макроэкономические параметры должны быть сбалансированы, это очень важная и зачастую не всегда выполнимая задача, но мы должны ее с вами выполнять. Ярослав, ось як би ви прокоментували эту фразу, що це не завжди викональна задача, але її треба виконати? Знаете, спадар Турчын гэта адміністратор, гэта чалавек, які выконваў загады. Ён не макроэканаміст, ён не чалавек, які там знае розныя мадэлі эканамічнага ўзрастання, макроэканамічную стабільнасць, цыклічную альбо контрцыклічную палітыку. Ён будзе рабіць адсюль да абеду, і што кажа Лукашенко. Лукашенко скажа там, вось такі патрэбны баланс, добра. Лукашенко скажа, вось дайце мне там 5 прыкладаў таго, як павінна выглядаць формула справядлівай цаны. Добра. І от трэба там стымуляваць гэта, ён будзе стымуляваць гэта. Гэта не чалавек, ад якога можна спадзявацца некай ініцыятывы, каб гэта вось гэту баланс зрабіць. Ён кажа гэта, што немагчыма, таму чтобы потым, калі яго будуць патрабаваць, чаму, напрыклад, эканоміка зрасла там не 4%, а на 2%. Ён скажа, ну так а мы не знайшлі вось гэту залатую серадзіну таго самого ўзрастання. І тым больш, калі вось мы бачым Галоўченка, гэта альбо чалавек, які будзе выконваць загады ўраду і Лукашенка, каб фінансаваць усе хацелкі прамысловасці і сельскай гаспадаркі там, альбо гэта чалавек, які будзе выконваць стабільнасць, каб была цэнаў, каб было не было такога даўлення ціску на беларускі рубель. Мы гэта не ведаем, і сам Турчын гэта не ведае, таму што яны будуць такім ручным рэжыме кіраваць і ўзрастаннямі ўсім. І ведаеце, калі вот вы пачатку сказалі, што ці будзе там курс у нас няма ніводнага макроэканамічнага паказчыка, які быў бы рынкавым, таму што інфляцыя у нас гэта паказчык штучны, курс у нас стрымліваецца, у нас нельга нічога праверыць, таму што палавіна статыстыкі засякрэчана. Вось і Турчын, гэта, як ведаеце, такі намеснік спадара калхозу ЗАО «Сям'я» будзе выконваць такія абавязкі. Я нагадаю, что у нас на сувязі экономист Ярослав Романчук, и вы сами можете задать ему питання, мы ў жывым эфіры. Калі ласка, задавайте пытанні под гэтым відэа, вы можете таксама пракаментаваць яго, калі для вас гэта бяспечна, поставьте лайк, гэтак яго побачаць больш людзей. І я хацеў бы яшчэ спытацца пра спадара Турчына. У дэмакратычных краінах звычайна прэм'ер-міністр мае нейкае слова ў тым, каго прызначаюць міністрамі, каго прызначаюць намеснікамі прэм'ер-міністра. А ў гэтым выпадку Турчына прызначылі самым апошнім. Да яго ўжо прызначылі ўсіх міністраў і віцэ-прэм'ераў. На вашу думку, пра што гэта сведчыць? Нагадаю вам, што Беларусь апошні раз была дэмакратычнай в 1994 годзе. І гэта не адно... Некаторыя паспрачаюцца, што і тады не была. Ну, але тады была, там, і выборы былі, там, і Верховная Рада была, я памятаю гэтыя часы, калі там усё гэта было, і фракцыя нейкая ў парламенце была дэмакратычна. Але нават тады гэта было, так ведаеце, як пагаджу з вами, не зусім дэмакратычна. Так што тое, што Лукашенко, як яму да галавы прыйшло, так ён і зрабіў. Ён паказвае Турчыну, альбо усім іншым, што вы тут не думаеце, што вы там, калі прэм'ер, так ужо пагоны такія генераліссумаса. Вы працуеце выключна на выкананне тых задань, якія вам буду ставіць я. Ён, безумоўна, кажа, што гэта яго ўрад, гэта яго людзі, яго дзеці, і таму яму будзе толькі даручана, і не толькі ён можа альбо кагосьці караць, альбо там лаяць, альбо там бізуна ім даваць. А Турчын гэта чалавек, які будзе проста рабіць нейкія справаздачы, пісаць там, рабіць характарыстыкі для іншых. Але тое, што Лукашенко думае, што вось пачаў як бы так змяняць твары, ну як змяняць? Ведаеце, наперв трэба было гэтага Турчына там 10 гадоў праехаць праз вертыкаль улады, пабачыць, ёсць у яго амбіцыі ці не, ці ён пакорны ці не, лаяльны ці не. І толькі пасля таго, як ён здаў экзамен, вытрымаў з усіх найбольш такі дысцыплінаваны аказаўся, ён патрапіў на пазіцыю прэм'ер-міністра, таму што ніякай загрозы у яго няма для лукашэнкаўскай улады і для тых неабмежаваных магчымасцяў, якія мае ЗАО «Беларусь» у нашай краіне.
Вось камісію па фармаванні ўраду узначальваў прадстаўнік прэзідэнцкай адміністрацыі, кіраўнік прэзідэнцкай адміністрацыі Дмітрий Круты. І сёння, прадстаўляючы новы ўрад, ён гэтак сказаў пра яго задачы. Послухаем. Учитывая большое влияние внешней торговли на нашу экономику, каждый вице-премьер по своему направлению должен лично координировать фактически вот эту внешнеэкономическую часть, отвечая за эффективность возврата валютной выручки в страну и повышение уровня добавленной стоимости, конкурентоспособности наших товаров. 30-40% валютной выручки мы на сегодняшний день недополучаем, по словам и оценкам нашего президента. Второе – это контроль за важнейшими инвестиционными проектами. 1-2 инвестпроекта в следующей пятилетке должен быть на столе у каждого министра. Скорее всего, они будут утверждены отдельным приложением в программе следующей пятилетки. И третье – это новые технологии. Вот по примеру тех семинаров, которые вот недавно прошли с участием президента, каждый министр должен подумать в своих отраслях, что он вот покажет своим коллегам в этой части. Ярослав, што вы думаеце вось пра гэтыя задачы, якія паставілі перад урадам? Па-першае, наколькі яны рэалістычныя, а па-другое, ці гэта ўвогуле тое, чым, на вашу думку, павінен займацца ўрад? Ну, вось, вы казалі, што гэта будзе за ўрад, і маладыя асобы і так далее. Пяцігодкі – гэта пра камунізм і бальшавізм, так? І нічога не зменіцца. Міністры павінны шукаць нейкія інвестыцыйныя прыярытэты. Ведаеце, калі б было нешта іншае, там бы сказалі, нам трэба стварыць такія варункі, каб інвестыцыі прыйшлі, каб кожны прадпрымальнік тут рваў, мятаў, што яны там залучылі гэтых інвестыцыяў, памежныя інвестыцыі. Так гаворка не ідзе. Так, мы перад намі як такое селектарная нарада таго, як патрэба міністрам раздаваць, таму што міністры па сутнасці выконваюць камерцыйныя заданні ЗАО «Сям'я» і Лукашенка, потому як трэба развіваць гэту Беларусь. Яны павінны ездзіць там у Маскву, іншыя краіны, там і Афрыкі, і Азіі, для таго, каб адтуль прывозіць грошы, прывозіць валютную выручку. І гэта сведчыць пра тое, што сістэма працуе як такі стары савковы апарат, які проста за ўсё выконвае. І Турчин тут проста выконвае нейкую, там, ведаеце, такую, як свадебны генерал. Ён сядзіць на гэтай пасадзе сваёй, а за што он адказвае? І вот глядзіце на гэтыя два маладыя твары. З аднаго сторону Дзіма Круты, з другого боку Александр Турчин. Яны маладыя, але ў них страх у вачах ад таго, што яны павінны выконваць. Яны павінны ездзіць да такіх зуброў, як Мішустін, як Набіуліна, і нешта з ними там дамаўляцца. А як они могуць дамаўляцца, калі ў них ведаў няма, у них агрэсіі такой няма? І, безумоўна, гэта з аднаго боку праслабленне сістэмы беларускага кіравання, з другого боку гэта, па сутнасці, працяг манаполіі Александра Лукашенка на контакты з Масквою. Тому што ні Турчин, ні Круты не з'яўляюцца тымі асобамі, з якімі там Масква бы да нечага дамовілася. Ну а Галоўченка ўжо як галава Нацыянальнага банку будзе займацца іншымі праблемамі, і на яго такой стаўкі ўжо Масква Крэмль не зробіць. У нас адзін з наведнікаў, спадар Сергей Макавеец, які глядзіць гэтае відэа, піша, што не ведаю ўжо, чым адрозніваюцца гэтыя людзі, якіх прызначаюць, все вырашае адзін чалавек. Я так разумею, што вы, спадар Романчук, з гэтым, в прынцыпе, згодныя, але на вашу думку, ці былі за апошнія гады нейкія ключавыя асобы, якія все ж такі самастойна вырашалі нешта ў рамках гэтай сістэмы, хай сабе і пад кантролем Лукашэнкі, але все ж такі рухалі яе ў нейкі свой бок? Ну, апошні прэм'ер-міністр, які быў больш-менш самастойны, але таксама зышоў яго зышлі, гэта Чигир быў, гэта яшчэ да 96-го года быў, ёсць, памятаю, гэта паважаная асоба. У той абойме першы Станіслав Антонович Богданкевич былі. Пасля таго, што было там, усё гэта адна твар. І адне адрозніваецца іншага. Ведаеце, вот тая такая дрэнная традыцыя кіравання, калі на пасаду, не звязаную з знання з ведамі, ставяць іншую асобу, пачалася, памятаеце, з Шеймана, які яго прызначылі на пасаду генеральнага прокурора. Потым быў Прокопович, будаўлянін, які таксама не зведаў нічога пра манетарную палітыку. Потым была Ермошина была, і ўсё, Ермакова, прабачце. І ўсё гэта, па сутнасці, нічога, вот гэтыя людзі, ну, они нічым
адзін аднаго не адрозніваецца, таму што цэнтр улады, безумоўна, ўсё-такі ў Лукашэнкі. Ён все абстаўляе сябе гэтымі памочнікамі для таго, каб людзі думалі, што, ведаеце, вось у меня і парламент есть, палата прадстаўнікоў, там людзі нейкія, потом ёсць вось рада міністраў, ёсць там яшчэ іншыя нейкія органы міністэрства. Гэта ўсё для таго, каб стварыць гэтую ілюзію, што нешта змяняецца. А па сутнасці мы маем такі дыктатуру, таталітарны рэжым, у якім толькі выключна Александр Лукашенко і тыя людзі, якія дэ-факта з'яўляюцца яго памочнікамі, яны не в гэтых радавых пазіцыях, яны шэрыя такія кардыналы, яны нехта з них занимаецца там нейкія пасады ў камерцыйных структурах, нехта ў сілавых структурах, вось яны вырашаюць. А гэта людзі, ведаеце, так як у тым кукольным тэатры, вось яны на версіі, людзі думаюць, што як нешта будзе там альбо з цэнамі, альбо з курсам, альбо з заробкамі, альбо там, напрыклад, калі Расія прайграе вайну, тады будзе абвал, вось іх можна будзе аддаць на закланне без ніякога сумневу і сказаць людзям, вось гэта яны вінаваты, а не я. Ярослав, якраз сёння былы прэм'ер-міністр Роман Галоўчынка справаздачыўся пра свой час ва ўрадзе, і ён казаў пра свае дасягненні. Давайте яго паслухаем. На жаль, відаць, нейкую праблему маем са стужкай гэтай. Что видовочно, что он сказал, что все было поспехово. Первое. Во-первых, удалось оперативно переориентировать экспортные потоки. Быстро решили сложную задачу перестройки логистики в масштабах страны. Целью Запада было лишить нас экспортных поступлений для жизни экономики. Лишить экономику доходов. На это мы ответили чем? Мы ответили ежегодным ростом экспорта и в прошлом году достигли рекордной цифры практически в 50 миллиардов долларов США. Второе. В условиях нахождения всей банковской системы, начиная с Национального банка и заканчивая коммерческими банками под санкциями и закрытия международных рынков капитала, мы не только обеспечили устойчивость бюджета, но и существенно увеличили объем ресурсов, который направлялся в экономику. Если в 2020-2022 годах дефицит бюджета сложился ниже плана, а в 2023 и в 2024 году бюджет стал профицитным. Вот такие заявы вы уже сказали, может быть, предказали, да, что он будет, так бы мовить, сказать позитивно про досягнение ўраду. Тым не менш, может быть, сапраўды варта аддаць належнае і ва ўмовах санкцый, якія, ну, скажем так, может быть, не зусім урад вырашаў палітычныя рашэнні, паводле якіх уводзіліся гэтыя санкцыі, ну, урад здолеў утрымаць эканоміку, здолеў дасягнуць вось нейкіх такіх пазітыўных паказнікаў, пра якія Галоўчынка казаў сёння. Ведаеце, ну, каб Галоўчынка альбо Лукашенко былі ўпэўнены ў тых паказчыках, яны бы просто адкрылі, сказаць, гаспадарства, глядзіце на нашы паказчыкі, глядзіце на нашы рукі, карты мы трымаем адвырт. Чаму тады яны за палавіну статыстыкі для ДСП трымаюць? Таму што яны нешта скрываюць, перша. Па-другое, паказчыкі інфляцыі, па якім яны разлічваюць гэтыя ўсе паказчыкі, 4% роста валового внутреннего продукта, инвестиции. Это так само такие ж показчики, які мають таку точність, як, наприклад, цифри у бюлетенях політичних, як 26 студеня були. Так що я гэтаму так само не веру. Так само курс, так само експорт. Ну добре, коли добре так все відбулося і він так переорієнтувався, чому тоді Лукашенко так настоює на тим, каб знову повернути експорт калійних угнаєнняў праз балтійські порти у Клайпеді? Тому що розуміє, що навіть коли було більше гэтага экспорту формально, треба было бы делиться с российской мафией, с российскими инфраструктурными компаниями, с российскими партнерами, которые, безумовно, хотели на этом поживиться. И памятаете, в 2020 году, 2021, было там обяцанка збудовать там для белорусов целый порт, ничего не збудовали, никаких новой логистики не збудовали. И тому, вось, коли Галоўчынка, это той человек, который, по сутности, сприял тому, как все яйца в одну корзину белорусской экономики были зложены. Так, і тим больше, коли він каже про ці всі досягнення, нагадаю, що Росія підтримує білоруську економіку під час війни, тому що Білорусь убудувалася в ланцюжки витворчості воєнних товарів недě на 9-12% ВВП. При таким воєнним гранті, ну, не показати узрост 3-4-5% ВВП було б, ну, вельми складано. Тому це не досягнення Галоўчынка, гэта
гэта усключна пра тое, як Беларусь дыскрэдытавала сябе, як она па сутнасці зруйнавала прынцып раўнаважанасці экспарту на ўсе накірункі і па сутнасці стала беспрэцэдэнтна залежнай выключна ад аднаго рынку і рашэнняў Крамля. І вось гэта залежнасць, гэта тое, з чым трэба будзе потом і Турчыну, і Галоўченка, і Лукашенко разумеюць, што так далей нельга, таму што да паглынення ўжо фактычнага, калі, напрыклад, Расія яшчэ возьме паглыне беларускую банкаўскую сістэму, фінансы, потым чыгунку, а што тады застанецца? І таму гэта вось дасягненне ў двукоссі, яно будзе мець вельмі негатыўныя наступствы, з якімі прыйдзецца мець справу і Турчыну, і Лукашенка самому. Я нагадаю, што з намі на сувязі эканаміст Ярослав Романчук. У свой час ён быў кандыдатам у прэзідэнты Беларусі. Вы можете самі задаць яму пытанне. Калі ласка, пішыце пад гэтым відэа, паставце лайк, калі для вас гэта бяспечна, калі вы не ў Беларусі. Ярослав, вось вы ўжо сказалі, вернемся да пачатку нашай размовы, пра прызначэнне Галоўчанкі на пасаду старшыні Нацбанку, што гэта чалавек, які абсалютна не мае досведу ў фінансах і нечым нагадвае Пятра Пракаповіча, які прыйшоў з будаўніцтва ў Нацыянальны банк. Тады былі фінансавыя праблемы, былі праблемы з абменным курсам. Вы чакаеце нейкіх фінансавых катаклізмаў у дадатак да таго, што новае кіраўніцтва Нацбанку, магчыма, будзе у вельмі слабой пазіцыі адносна расійскіх, так бы мовіць, банкаўскіх структураў? Все залежыць ад таго, якая будзе кадравая палітыка Галоўченка. Мы паглядзім, каго ён звольніць альбо не звольніць з рады Нацыянальнага банку. Там ёсць вельмі добрыя тэхнакратычна, вельмі добра падрыхтаваныя прафесіяналы гуманітарнай палітыкі, палітыцы, і калі, напрыклад, ён скажа: ну добра, я звальняю гэтых людзей, таму што яны перашкаджаюць мне рабіць там крэдытную эмісію, да, альбо грашовую эмісію, ну тады гэта будзе такі сігнал, што для ўкладчыкаў беларускіх банкаў трэба будзе забіраць свае грошы, таму што будзе друкавацца больш беларускага рубля. І вось мы бачым, апошнія там 2-3 гады грашовая палітыка Беларусі была вельмі мягкай, таму што эмісія была там, грашовая маса ўзрастала там на 20-30% на год, і гэта ніяк не адпавядала тым тэмпам эканамічнага зрастання, якія было. Калі Галоўченка прыйшоў для таго, каб яшчэ больш паскорыць эмісію беларускага рубля, каб яшчэ больш там стымуляваць попыт насельніцтва, таксама інвестыцыйны попыт, ну тады гэта будзе, безумоўна, яшчэ большы ціск на беларускі на курс, гэта будзе інфляцыя, гэта будзе разрыв паміж рынкавым і фармальна афіцыйным курсам беларускага рубля, і гэта мы па сутнасці будзе паўтор з той сітуацыі, якая было там на кануне таго, што рабіў Пракаповіч, памятаеце, ніколі пры мяне не будзе дэвальвацыі рубля, а потым абваліўся ён амаль у 3 разы, альбо 2014-15 год, калі там дэвальвацыя была 30%. Сёння, калі вось так лаўр трымаўся, гэта адно. Ну, але калі будзе яшчэ больш пагоршана якасць манетарнай палітыкі, я думаю, што гэта безумоўна будзе. І тут трэба нам усім сачыць за тым, як будзе змяняцца статыстыка. Не дай Бог, Галоўченка скажа: я не буду больш друкаваць памесячныя даныя грашовай эмісіі, стану грашовай сістэмы, альбо будзе зменены склад Рады Нацыянальнага банку, таксама гэта будзе такім сігналам. Альбо Лукашенко скажа: Галоўченка, ну вось ты там уже Нацыянальны банк, давай больш падтрымлівай і сельскую гаспадарку, і вось у нас тут інвестыцыйныя праекты трэба рабіць, і дарогі будаваць. І гэта будзе то інфляцыйнае стымуляванне эканомікі, якое свайго часу зрабіў Пракаповіч і давёў, па сутнасці, да таго, што беларускі рубель стаў адным з самых слабых валют на постсавецкай прасторы. Таксама трэба нагадаць, што Беларусь па ўзроўню інфляцыі апошнія 20 гадоў уходзіць 15-ку найбольш нестабільных краінам свету. То бок вы параілі сачыць за гэтымі паказнікамі, таксама сачыць за заявамі і за прызначэннямі ў кіраўніцтве Нацбанку. А калі вось тое, пра што вы гаворыце, адбудзецца, што б вы параілі рабіць звычайнаму беларусу? Забіраць грошы з банку, калі ёсць, купляць валюту, яшчэ нешта?
Ведаеце, амерыканскі даляр альбо еўра ніколі беларусаў не падводзілі. Яны заўжды былі такім сродкам зберажэння ценнасці нашых грошай. Ведаеце, калі з такой інфляцыяй як Беларусі пакупніцкая вартасць беларускага рубля скарачаецца ў 2 разы кожныя 3,5-4 гады. Калі вы будете думаеце, што у вас там 12, 13, 15% на дэпазіце ёсць, а де-факто інфляцыя 20-25, ну просто вы фінансуеце рэжым Лукашенко. Я ніколі не давяраў беларускай банкаўскай сістэме гэтым стандартным там фармальным паказчыкам, таму калі ёсць нейкія там зберажэнні, просто перавадзіце ў валюту, калі не давяраеце долару, вядзіце там знову валюту, гэта долар, гэта еўра, ну і безумоўна найбольш стабільная валюта, калі будзе, можете заказаць у нацыянальным банку банку швайцарскія франкі. Гэта валюта, якая ніколі у свеце нікога не падводзіла, і таму добра не заробіце вы нейкія там 1-2% на гэтых усіх дэпазітах. Але калі будзе вось гэты крызіс, калі ён будзе на 100%, ну тады вы можете спаць спакойна і толькі назіраць за тым, як людзі, якія не знаюць і не слухаюць радыё Свабода, будуць чакаць у чэргах, каб забраць хаця бы часціну таго сваіх грошай. Паўла Калавура, які 10 гадоў узначальваў Нацбанк, яго адправілі ў адстаўку. Вы даволі крытычна выказваецеся фактычна пра грашовую палітыку апошніх гадоў. Гаворыце вось такія лічбы даволі непрыемныя. Тым не менш, аглядальнік радыё Свабода Валер Карбалевіч лічыць, што гаспадар Калавур быў самым лепшым кіраўніком Нацыянальнага банку за часамі незалежнай Беларусі. Вы не пагодзіцеся з гэтым? Ведаеце, так з кім параўноўваць? Напрыклад, калі нейкі там гулец з Барселоны прыедзе гуляць у Динамо Мінск, ён таксама будзе найлепшым гульцом, таму што ён з Барселоны, яго школа іншая. Таксама на фоне таго, што былі мы там і Пракаповіча мелі, і Ермакова мелі, но безумоўна Калаўр гэта выдзяляецца, таму што ён знае манетарную палітыку, чалавек, які пісаў сам навуковыя артыкулы і кніжкі пісаў, ён стварыў раду, якая там людзей, якія добра працавалі, ён сам гэта ўсё добра ведае, але Нацыянальны банк у Беларусі не з'яўляецца незалежным органам. Гэта трэба ведаць. І Павел Владимирович Калаўр рабіў ўсё, што яму было дазволена. І калі вось гэтыя, памятаеце, розныя там сустрэчы за столом Лукашенка, калі сядзіць прэм'ер-міністр, сядзяць міністры і кажуць, там трэба грошы, грошы дарагія, і Лукашенко для Калаўра кажа, давай грошы. Ён все, што мог, ён рабіў, я думаю. Ён просто хацеў заставацца ў гэтай пасадзе. Вось, ну, я не знаю, чаму ён не зышоў раней, але тое, што ён добра ведае, гэта безумоўна. Але як Турчын таксама добра ведае, што нельга там шчаміць прыватны бізнес. Але ён нігдзе ніяк не прасоўваў гэту ідэю, не казаў, што я вось настойваю на тым, каб не душыць прадпрымальнікаў, каб раскрэпасціць гэты прыватны бізнес. Так і Калаўр, гэта людзі сістэмы, і ў гэтым іх і трагедыя і боль. І тое, што ён ведаў, кожны дзень хадзіў і рабіў гэтай сістэме, гэта, ну, ніяк не робіць яго больш прафесійным, таму што найлепшы паказчык якасці таго или іншага кіраўніка Нацыянальнага банку гэта інфляцыя. Так, інфляцыя пры Калаўры не была такая, як была пры Пракаповіча, не была пры Ермаковай, але таксама ён ніколі ў жыцці не рабіў тую стандартную інфляцыю, якая лічыцца эталоннай. Інфляцыя менш за 2% у год. Такой інфляцыі ў Беларусі ніколі не было, а тое, што мы маем 10 альбо 15 пры рэгуляванні цэны, гэта 100% не той паказчык якасці, на які трэба спадзявацца. Я так разумею, вы выступаеце за тое, каб Нацбанк быў незалежным ад ураду, але ці бачыце вы нейкіх сапраўды асобаў, людзей, якія б, на вашу думку, маглі б узначаліць Нацыянальны банк Беларусі цяпер і весці яго? Я разумею, што гэта гучыць трошкі тэарэтычна ў рамках цяперашняй сістэмы, але калі б раптам вось гэтая сістэма памянялася і Нацыянальны банк стаў бы сапраўды незалежным органам?
Калі сістэма стане іншай, будет дэмакратыя, будзе сапраўдная там падзел уладаў, безумоўна, Нацыянальны банк павінен быць незалежным. Але з пункту гледжання грашовай сістэмы трэба разумець, што беларускі рубель не стаў канвертаванай цвёрдай валютай. Ён з такой гісторыяй не мае шансаў. Я бы зрабіў іншую сістэму, я бы увёў мультивалютнасць і зрабіў бы наш залаты талер. Вось гэта была бы сістэма найбольш стабільна. Але калі б, напрыклад, захаваць тую сістэму, якую мы маем, я знаю там прынамсі 5 асоб у Нацыянальным банку, якія маглі бы ўзначаліць гэту установу і зрабіць вельмі якасную манетарную палітыку, таму што яны вельмі добра разумеюць, як працуюць грошы, як працуе фінансавая сістэма. І асноўнае, каб не было загадаў ураду, міністэрства, офісу прэзідэнта для таго, каб бургаваць грошы і зрабіць палітыку, напрыклад, больш спрыяльную там для жыллёва-камунальнага хозяйства альбо для іншых сектараў эканомікі. У Нацыянальным банку, і гэта безумоўна заслуга і Станіслава Антоновича Богданкевича, і Павла Владимировича Калаўра ў тым, што яны захавалі менавіта нацыянальныя кадры тэхнакратаў, якія добра разумеюць манетарную палітыку. Я спадзяюся, што з іх будуць наступныя кіраўнікі гэтага органа, але ўжо ў свабоднай дэмакратычнай Беларусі. Ну, але цяпер вы лічыце, што абменны курс, напрыклад, беларускага рубля, ён не з'яўляецца сапраўды рынкавым. На вашу думку, ваш прагноз, у найбліжэйшы год новае кіраўніцтва Нацбанку будзе спрабаваць зрабіць яго яшчэ менш рынкавым, яшчэ больш рэгуляваць? Можа быць, зноўку з'явіцца там 2 ці больш розных варыянтаў абменнага курсу для розных гульцоў? Калі ўжо і так эканоміка і курс прыбіты там 12 цвікамі, ну будуць 14 цвікоў. І што гэта зменіць? Гэта, па сутнасці, сведчыць пра тое, што ну так, мы будзем даваць купляць валюту толькі тым людзям, якія гэтага заслугоўваюць. Будуць нейкі там спіс белага бізнесу, спіс там людзей, якія маюць даверы там у Турчына, у Крутога, у Лукашенка, там, у гэтых людзей, якім трэба прадаваць валюту, будзе якая сітуацыя на рынку. Ну, гэта ўсё мы бачылі, ўсё гэта будзе. Але ў гэтай сістэме Галоўченка не будзе ўплываць на гэта рашэнне. Таксама яму прыйдуць, там пісульку прынясуць з адміністрацыю прэзідэнта, скажуць, вот Александр Григорьевич сказаў прадаць гэтаму столькі. Усё. Таксама Турчин. Гэта людзі, якія ніколі не будуць запярэчваць нейкім там, спасылаючыся на нейкія паказчыкі, праграму, макраэканамічную стабільнасць. Таму што яны толькі для таго, каб прыкрываць тыя дзеянні, якія зробіць сам Лукашенко. Гэта не пра тое, што яны не ведаюць, як трэба рабіць. Просто гэта пра тое, што яны ніколі не будуць пярэчыць Лукашенко, для якога усе гэта макраэканамічныя паказчыкі, гэта просто шырма. Яму трэба зарабіць і свае там мільёны, мільярды даляраў. Ён будзе зарабляць, колькі бы гэта не каштавала для беларускіх спажыўцоў і падаткаплацельшчыкаў. Ну і апошняе пытанне я хацеў бы все ж таки яшчэ больш так рубам сфармуляваць. Вы ўжо сказалі, што даляр, еўра, цвёрдыя валюты, асабліва швайцарскі франк, вы ў яго верыце, ніколі нікога не падводзілі пакуль. Тым не менш, вы б раілі беларусам, у якіх ёсць нейкія цяпер накапленні ў рублях, ісці і купляць гэтыя валюты проста цяпер? Мой погляд на банкаўскую сістэму, я і не давяраю, таму што калі ў банкаўскай сістэме 80% дзяржаўная ўласнасць, гэта не рынок, гэта не давер, гэта просто вось такая сістэма, якая працуе на ЗАО «Сям'я», на тыя прадпрыемствы, якія там пляваць хацелі на гэтае зберажэнне. І калі толькі будзе з вайной там Расія нешта будзе, альбо абваліцца цана на нафту, альбо там гэтага угалоўніка преступніка Пуціна там заб'юць. Нешта будзе такое, чорны гэты лебедзь, вось тады ўжо будзе позна гаспадарства. І для шмат людзей, якія думаюць, што вось трэба трымаць грошы ў банкаўскай сістэме Беларусі, яны спадзяюцца, што гэта 10-12% яны гэтыя свае банкноты лічаць, гэта не зарабляюць, гэта такая імітацыя таго, што ёсць рынок. Я б параіў гэтыя грошы укладваць у веды, у дзяцей, у внукаў, у тое, каб нейкія новыя навыкі атрымаць. Не трымайце іх у банкаў, таму што гэта найгоршае, што вы можете зрабіць для свайго жыцця, для сваёй будучыні. Дзякуй вялікі за гутарку. Дзякую. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў эканаміст Яраслаў Романчук. У свой час ён быў кандыдатам у прэзідэнты Беларусі.
Это была праграма «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце лайк под гэтым відэа, падзяліцеся ім, і гэтак яго пабачаць больш людзей. Заставайцеся са свабодай.